Свята за кратамі. Пакуль сілавікі пішуць канцылярскае віншаванне да 8 сакавіка, праваабаронцы называюць жудасныя лічбы. 164 палідзняволеныя жанчыны, журналісткі і шматдзетныя маці ў калоніях. Сапраўдны твар жаночага свята ў сучаснай Беларусі. Макдональдс па-лукашэнкаўску. Дыктатар дабраўся да фастфуду. Чаму ён так радуецца адціснутым бургерам і чаму венесуэльскі досвед Мадуры падказвае, што рана святкаваць перамогу над амерыканцамі. Зноў шары. Навошта іх запускаюць з Гомельшчыны ў бок Украіны? Чаму літоўскія мытнікі не паверылі, што вялізны аўтобус вязе ўсяго 7 пасажыраў і што знайшлі ў столі над кіроўцам? Шчучыншчына, як міліцыянты сапсавалі свята тутэйшаму жыхару. На канале Нехта Плюс навіны па-беларуску пра Беларусь. Добры дзень. Сёння 8 сакавіка ў шмат такіх краінах свету адзначаецца міжнародны жаночы дзень. Гэта свята, якое сімвалізуе не толькі павагу і захапленне, але і прызнанне важнасці ўкладу жанчын у развіццё грамадства. Я заўсёды ведала, як шмат можа беларуская жанчына. Калі бачыла натоўпы ў дзіцячых паліклініках, калі чытала навіны пра дасягненні нашых жанчын у спорце, бізнесе, культуры, калі чула гісторыі, як яны пачынаюць з нуля ў іншай краіне. І гэта заўсёды ўражвала. Мы віншуем нашых дарагіх глядачак і жадаем вам моцы духу, упэўненасці ў сабе і, вядома, дасягнення ўсіх пастаўленых мэтаў. Няхай гэты дзень яшчэ раз нагадвае пра тое, што кожная жанчына мае права на роўнасць, прызнанне і павагу. Хай ваше жыццё будзе напоўнена шчасцем, гармоніяй і каханнем. Будзьце натхняльнымі і моцнымі ў кожным кроку, бо вы – лепшая частка гэта свету. Жадаем вам толькі лепша, не толькі ў гэты дзень, але і заўсёды. Віншаваннямі жанчынам забітыя ўсе стужкі дзяржаўных сілавых структураў. Праўда, у пракуратуры не змаглі абысціся без канцыляршчыны. Нават са святам не змаглі па-чалавечы павіншаваць. Захапляюць цэны жанчынамі. Ага. Хутчэй любяць іх захопліваць ды садзіць за краты. З нагоды міжнароднага дня салідарнасці жанчын у барацьбе за свае правы праваабарончая арганізацыя «Вясна» сабрала асноўныя лічбы, якія паказваюць маштаб рэпрэсій супраць жанчын у Беларусі. За кратамі ў Беларусі ўтрымліваюцца 164 палідзняволеныя жанчыны. Сярод іх асуджаныя за падтрымку Украіны ў вайне 25, па справе дваровых чатаў 33, за салідарнасць з палітвязнямі 16, па справе Гаюна 10, па справе чорнай кнігі Беларусі 6 жанчын. Да гэтага часу за кратамі ўтрымліваюцца 5 журналістак. Это Кацярына Бахвалова, Ціна Палынская, Паліна Піткевіч, Вольга Радзівонова, Людміла Чэкіна. Таксама за кратамі застаюцца 2 праваабаронцы – Наста Лойка і Марфа Рабкова. Іх асудзілі за сваю дзейнасць да 7 гадоў і 14 гадоў і 9 месяцаў няволі адпаведна. Мінімум 15 жанчын утрымліваюцца за кратамі з сур'ёзнымі праблемамі са здароўем. Па крымінальных справах з 2020 года былі асуджаныя не менш за 1917 жанчын. Дарэчы, лічба нейкая бальшавіцкая. З іх мінімум 881 жанчына атрымала пакаранне ў выглядзе хатняй хіміі. Мінімум 469 жанчын былі накіраваныя ў калоніі. Мінімум 75 жанчын асудзілі да хіміі. 7 жанчын накіравалі на прымусовае лячэнне ў псіхіятрычны стацыянар. Акрамя таго, не менш за 9400 жанчын сутыкнуліся з адміністрацыйным пераследам, арыштамі і штрафамі. Большасць жанчын, асуджаных да пазбаўлення волі, адбываюць пакаранне ў жаночай калоніі нумар 4 ў Гомлі. Паводле дадзеных праваабаронцаў, там утрымліваецца 125 палідзняволеных жанчын. Яшчэ 2 жанчыны знаходзяцца ў калоніі нумар 24 ў Зарэччы, прызначанай для асуджаных з рэцыдывам. Можна вылучыць некалькі распаўсюджаных артыкулаў, паводле якіх пераследуюць жанчын. За ўдзел у акцыях пратэсту асудзілі найменей 1167 жанчын. За абразу прадстаўніка ўлады – 231. За абразу Лукашэнкі – 198. За садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці – 170. За распальванне іншай сацыяльнай варожасці – 148. І за ўдзел у экстрэмісцкім фармаванні – 96 жанчын. Паводле дадзеных «Вясны» жанчыны фігуравалі і ў шэрагу гучных палітычных спраў. Сярод іх справы за падтрымку Украіны ў вайне, рэйд салідарнасці, справа дваровых чатаў, справы за данаты, справа Гаюна, справа Зельцера і справа чорнай кнігі Беларусі.
Асобна праваабаронцы адзначаюць уражлівыя групы жанчын, якія трапілі пад крымінальны пераслед. Сярод іх 40 шматдзетных маці, 62 жанчыны з сур'ёзнымі праблемамі са здароўем, 82 жанчыны пенсійнага ўзросту. Мінімум 29 пераследаваных жанчын паводле крымінальных справаў маюць замежнае грамадзянства. Акрамя таго, 38 жанчын былі прымусова выдвораныя з Беларусі, а 58 жанчын асудзілі завочна. Таксама вядома, што 113 жанчын уключаныя ў так званы спіс тэрарыстаў. І гэта толькі вядомыя факты. Насамрэч пацярпелых жанчын можа быць куды больш. А Лукашенка, пракантраляваўшы якасць ежы, якой кормяць цялят, на жаночае свята вырашыў праверыць, чым кормяць людзей. Для гэта ён выправіўся ў сетку Макбай. Наведаць ён яе пабяцаў яшчэ ў жніўні минулого года, калі быў у Кіроўскім раёне. Там должно быть белорусское. Что вы эту гадость американская людям подсовываете? Ну, я... 84% все белорусское. Сколько? 84. Да, а 16? А 16 там осталось немножко заменить. Пекарню построим, будет булка. Когда построишь пекарню? В начале года следующего. Будет Начало это январь? февраль. Хорошо. В феврале будет пекарня. Хотел прийти посмотреть. Я же ни разу... Я вообще это не ем. 8 марта. Спасибо. Макбай, які наведаў Лукашенка, знаходзіцца ў першым нацыянальным гандлёвым доме. Ён запрацаваў у канцы мінулага года і размясціўся на першым паверсе гандлёвага цэнтра. Дыктатар паабяцаў у выпадку чаго адрэгуляваць лагістыку. Ну, поставщики вас эти все не подводят? Нет, мы не работаем, но Если будут подводить, вы ему скажите, он им быстро их отрегулирует. Он Это мы так и научились. делает. Таксама ён парадаваўся таму, як удала адціснуў у амерыканцаў іх бізнес. То есть мы правильно сделали, что поехали, езжайте. Но вы-то остались, Мы остались. которые умеют делать это все. Американо надо переименовать в белорусский бренд. Да. В скобочках пока пиши американо, Кофе, когда да. привыкнут, тогда... Черный кофе. Тут варта было б нагадаць Лукашенку, што ў свой час у Венесуэле радаваліся, калі забралі ў амерыканцаў нафтавы бізнес. Яны ў адказ забралі Мадуру. У 1979 годзе ў Іране радаваліся, што выгналі амерыканцаў. І вось яны вяртаюцца. Так што дыктатару трэба быць больш асцярожным і дужа не радавацца. З Беларусі ў бок Украіны маглі запусціць паветраныя шары з адбівальнікамі. У ноч на 5 сакавіка маніторынгавы канал «Эрадар» зафіксаваў запуск каля 10 паветраных цэляў з раёна Лоева ў напрамку Чарнігаўскай вобласці. Шары ўвайшлі ў паветраную прастору Украіны каля гадзіны ночы. Гэтаму спрыяў заходні вецер з боку Брагінска і Лоеўска раёнаў Гомельшчыны. Мяркуецца, што шары з вугалковымі адбівальнікамі выкарыстоўваліся як ілжывыя цэлі для выяўлення і знясілення ўкраінскай сістэмы супрацьпаветранай абароны падчас атакі дронаў. Падобныя сродкі імітацыі паветраных цэляў ужываюцца для стварэння перашкод радарам. Міліцыянты спынілі дзейнасць цэлага ляснога заводу. І дзе такое магло здарыцца? Вядома ж, на Шчучыншчыне. У лесе каля вёскі Плёткі 32-гадовы тутэйшы жыхар наладзіў масавую вытворчасць гарэлкі, але яго справе не далі як след разгарнуцца міліцыянты. Яны канфіскавалі 2 самагонныя апараты і 225 літраў гатовай гарэлкі. Уладальніка чакае адміністратыўка. Па законе за вытворчасць болей за 5 літраў хатняй гарэлкі яму пагражае штраф ад 5 до 30 базавых велічынь. Это значыць ад 225 до 1350 рублёў. А таксама канфіскацыя абсталявання і алкаголю. Відаць, знайшліся зайздрошнікі ў мужика, паведамілі куды трэба, і там это не палічылі за плёткі і завіталі ў вёску Плёткі. Калі шары з Гомля запускаюць на поўдзень, то аўтобусы на поўнач. Праўда, не з пасажырамі, а з цыгарэтамі. І калі мужику на Шчучыншчыне перашкодзілі міліцыянты, то тут нелегальнаму экспарту перашкодзілі літоўскія мытнікі. На пункце пропуску Меднікі з беларускага боку Каменны Лог прайшоў дэталёвы агляд рэйсавага аўтобуса Гомель-Вільня. Інспектараў зацікавіў дзіўны факт. У вялікім аўтобусе ехала ўсяго 7 пасажыраў. Падчас уважлівага агляду мытнікі выявілі кантрабандныя цыгарэты ў столі спальні кіроўцы, а таксама пад абіўкай, падлогай і ў іншых канструктыўных пустэчах аўтобуса.
Відаць, кіроўца вырашыў, на халеры паветра праз мяжу перавозяць і забіў усе пустэчы тытунёвымі вырабамі. Усяго мытнікі знайшлі 2500 пачкаў цыгарэт, якія ацанілі ў 12 375 еўра. На гэтым у нас усё. Стаўце лайкі, каментуйце, дзяліцеся тым відэа. Калі вы ў бяспецы, вядома. Мы працуем для вас. Плённага вам працоўнага тыдня. Да сустрэчы на канале Нехта Плюс. Жыве Беларусь!